Вітаю, калі хто далучаецца ўжо. Хутка пачнем. Падаецца, ўсё працуе. Нават мульцічат. Акрамя таго, што я яго і не змагу глядзець на мабільніку, буду глядзець разам з вамі трансляцыю. Так. Ну так, я думаю, што сёння выйдзе дадатак. Заблытаўся ў днях нядзелі, у днях тыдняў. Прабачце. Заўтра таксама будзем стрыміць, а сёння проста пастрымім апошні раз патч 1.9. Спадзяюся, калі заўтра выйдзе дадатак і маштабнае аднаўленне, нічога не зламаецца. Так. YouTube пачаў тупіць. Паспрабуем праз VPN. Мгм. Усё. Так. В прынцыпе, можам пачынаць. Адразу адкажу на пытанне наконт беларусізатара. Я яго знайшоў, паставіў, но вось зараз ён стаіць. То бок я змяніў усе файлы, якія было патрэбна змяніць і гэтак далей, але, на жаль, чамусьці ён не працуе. То бок ні тут, у галоўным меню, ні ў самой гульні. Я нічога не мяняў, не адкатываў назад файлы, але, на жаль, чамусьці не працуе. Хутчэй за ўсё, нешта ў гульні надта аднавілася, бо так, піша, што гуку няма. Так, гук ёсць. Ёсць ці не? Напішыце, калі ласка, ў чат, ці ёсць гук. Всё, гук ёсць, добра. Так, беларусізатар, на жаль, не працуе. Або ў мяне крывыя рукі, але з улікам таго, што апошняя версія беларусізатара была амаль у канцы, падаецца, 2024 года, хутчэй за ўсё, нешта там трэба аднаўляць. Таму, на жаль, беларусізатара няма. Так, одну хвілінашку. Ага, окей. Так, усё, в прынцыпе, можам пачынаць.
Гэта не новая гульня, гэта мой сейф, які я зрабіў спецыяльна пад DLC, то бок тут пройдзен часткова сюжэт, хто ведае да пошуку аднаго сталкера з першай часткі, аднаго з галоўных герояў. Вось. Ну і тут больш-менш нармалёвая зброя, касцюм і гэтак далей. Вось. Сёння, я думаю, мы паглядзім проста пашарымся па некаторым лакацыям, пашукаем анамаліі, пастраляем мутантаў і гэтак далей. Можа, якія квесты павыпаўняем. Так, графіка ў нас нармалёвая. Мы зараз на растку. Так, і я напэўна звярнуся да правадніка. Я планую сёння рэйд на Янаў. Калі хто помніць, гэтая лакацыя была ў першай і другой частцы храналагічна. І тут я, падаецца, яе яшчэ не даследаваў. Таму я лічу, будзе цікава. Так, нам адсюда будзе больш зручна. Ну так, так. Якія ж там галоўныя героі былі? Ну, з другога боку, тут ёсць квесты амаль на пошук кожнага з галоўных герояў папярэдніх частак. Таму інтрыга. Але шукаць мы яго сёння не будзем. Хаця, як пойдзе. Так. Трэба ўспомніць, што ў мяне тут ёсць. Нейкі квеставы прадмет. Фіг з ним. Астатняе, падаецца, усё добра. Так, успомніць, як у гэта гуляць, бо я насамрэч даволі даўно не гуляў. Даволі даўно, гэта пару месяцаў як. І таму магу крыху не памятаць, як гэта гуляецца. Дарэчы, гэта максімальная складанасць, калі што. Гэта складанасць майстар, якая была дададзена у нейкіх апошніх патчах, але я тут адключыў сейвы, каб была магчымасць рабіць сейвы толькі каля кастроў ці ў хаб-лакацыях. Мне падаецца, гэта too much. Чуў, што 27 кастрычніка выйдзе перавыдавецтва гульні UA Empty. Гульня ад украінскіх распрацоўшчыкаў. UA Empty... Мне падаецца, я пра яе штосьці чуў, але, напэўна, не гуляў. Таму нічога не магу сказаць. Нават не ведаю, што за жанр. Магу падумаць, што можа які хорар, але калі ёсць дадатковая інфармацыя, буду рады, калі скінеце. Так, паспрабуем яшчэ раз забраць той артефакт. Ну, якія ж мы сталкеры, калі мы пройдзем міма артефакта. Так, халера на яго. Ён ляжыць даволі нязручна. Так, паспрабуем адсюль. Што за ён? Ну, насамрэч даволі нятанны.
Так, все, можна ісці далей. — 27 кастрычніка гульня про Советский Киев, где рассказывается про альтернативный Советский Союз, где здарыліся апокаліпсіс, людзі зніклі замест іх пачвары. Я ў такое гуляў, але яно называлася Singularity. І, падаецца, была... Хаця я не ведаю, ад якіх распрацоўшчыкаў яна была. Але вось апісанне вельмі падобнае. Ну, трэба будет глянуць. Я у свабодны час пагляджу. Вось. Дзякую за параду. Дарэчы, Singularity, якую успамінаў, таксама цікавая, калі каму падабаецца постапакаліпсіс і такі тыпу сталкер, але шутан ад першай асобы з анамаліямі, там яшчэ і падарожжа ў часе, то даволі прыкалдэснае. Так, я не ўпэўнены, што я іду туды, куды трэба. Ну не, нармальна. Але тут нехта ўжо ёсць. Ваш пет. У гульні няма гуку? Так. Насамрэч? Няма гуку ў гульні. Я зразумеў. Учора была такая ж справа. Паспрабуем зрабіць тое ж самае. Хвіліначку. Тэхнічныя шакаладкі. Так. Зноў. Так. Правярайце. А я пакуль паспрабую выжыць. О, ё. Ну, добра. Дзіўна. Ах ты халяра. Ну, я зразумеў, што гэта ў наладах, але дзіўна, што калі я стрыміў першы з разоў, ці можа проста калі я гуляў у RimWorld, было... Бляха. Так. Ну і так, 254 смерці ўжо ў мяне ёсць, то бок гуляю я даўно. Менавіта ў гэтую гульню. Дагэтуль я прайшоў, напэўна, сталкера 3 разы на ўсе канцоўкі, плюс адзін з разоў я перазагружаўся, таму што там было недалёка. Так,
Треба настроиться на сталкерский... сталкерский настрой. І не забывать захоўвацца, а то даволі даўно захаваліся і зараз прыйдзецца зноў бегчы. Так. Ну так, з псіхованымі наркаманамі там, напэўна, гук не вельмі патрэбны быў. Гэта значыць, я не выстаўляў кропачку ў наладах. Зараз тады буду гэта адразу рабіць. Дзякуй за зваротную сувязь. Так, ну, напэўна, гэтыя перцы тут так і чакаюць мяне. Я крыху прызвычаіўся. Зараз... Ці не? Ці ўсё? А куды я трапіў? Што мяне пакоцала? Не зразумеў. Добра, ладно. Так. А вось і яны. Канешне ж. Канешне ж, калі я дастаў дэтэктар, яны і з'явіліся. Я не заўсёды так дрэнна гуляю. Гэта толькі сёння. Так, бляха, зноў не засейвіўся. Ну, з трэцяга раза, напэўна, пашчасціць. Дарэчы, дагэтуль не зразумела, што гэта за анамалія. Я не бачыў, каб хтосьці разгадаў, што гэта за яна. Менавіта, канешне, распрацоўшчыкі так і хацелі. Бляха, у асколкі у лес. Можа, з DLC нешта пра яе будзе новае. Так, ну ўсё. Я засейвіўся. Я сабраўся. Можна яшчэ знайсці якое-небудзь месца. О, вось тут няблага. Так. Каб я яшчэ страляў нармалёва. Жывем. Гранату кідае. Гаўнюк. Где ты?
Кольки? Ну что? А, ось ти де. Ну, подається усё. Конечно, на гэтай складанасці яшчэ няма нармалёвай зброі, якой бы можна было б чэлікаў у экзаскелетах валіць з аднаго выстрала. На жаль. Так, красные мы не будем таскать. Так само не патрэбна. Вось гэта збярэм. Тут яшчэ парачка была. Што у вас? Пакінем. О, гэта добрая пушка. Так. Я, як сапраўдны сталкер, збіраю ўсе кюба. Да адкуль вы? Ага. Цэлы атрад. Яшчэ адзін. Ну, што ты будзеш рабіць? Зараз прыйдзецца вяртацца рамантаваць зброю. Такімі тэмпамі. Дратуйте. Астатнія нармалёвыя. Засейвімся на усялякі. Ну, нормально. Адкуль яны ўсе вылазяць? Гэта нармалёвая пушка. Добра. Всё, гэта свой. Да холеры ваш. Просто. Можлива загроза. Не зона, а нейкі прахадны двор. Добра. Заходжу збоку. Прикрий. Заходь. Далеко. Тут аномалия. Все. Холера.
Ну, ён, напэўна, не апошні быў. Ці апошні. Двое было. О, гэта нам патрэбна. Ну, падаецца, ўсё. Гэта мы толькі ідзем. Той бок, у якой я спадзяваўся, у якім я спадзяваўся, мы атрымаем нейкія прыгоды. А тут прыгоды яшчэ і я лашпет. Лепш так. Чаму мы не пайшлі кароткім? Таму што во. Поўзае. Пачвара. І яе не забіць. А я на нас заб'е з аднаго тыка. Ідзем далей. Звярніце ўвагу на расліннасць. Гэта расліннасць застанецца ў патчы 1.9. У патчы 2.0 нам абяцаюць нейкую нашмат больш кайфовую расліннасць. Не ведаю, паглядзім заўтра. Калі трэба дадаць гуку да гульні, таксама гаварыце. Бо я там знізіў крыху і не ўпэўнены, што не зашмат. Вітаю, Аріанна. Бурзік сёння... Спачатку, калі я пачынаў, ён быў на варце, таму што жонка гатавала сабе вячэру, і ён лічыў, што яму нешта будзе. Можа, нешта і было, не ведаю. А зараз, наколькі я зразумеў, да жонкі прыйшла сяброўка, і ён з імі тусіць. І он, конечно, вельмі рады бы, напэўна, паказацца на камеру, але ж, калі ёсць жывы чалавек, ён абірае яго. Гук добры, ну і добра. Прамяняў, так, ну ён так, продажная срака. А што з яго ўзяць? Так, мы ўсё яшчэ хацім дайсці да Янова. Я, конечно, тут уже пакоцаваю зброю і броню. Гэта ўжо 75%, но гэта яшчэ больш-менш. Будзем, напэўна, з дарбавіком хадзіць, бо пакуль дойдзем, это ўжо будзе не зброя, а нейкая фігня. Так, нам крыху сюды.
Так, тут часам курва дзікі. Ось ён жывы ці не? Не. Памёр. Але зрэзаць з яго... А, зразумела, у іх тут бойка была. Так, можа капыцца з каго-небудзь? Не? Не? Ну, добра. Пойдзем далей. Што я бегаю на лоу хп. Гэта недобра. Так. Там я ўжо ўсё даследаваў, таму, напэўна, не мае сэнсу туды ісці, а вось тут... Ну так. О, мог уже ў тут трапіць. Тут яшчэ адна цікавая мясцінка. Так, там ужо нехта змагаецца з пачварай. Псеўдасабака. Ну, мы им не будем перашкаджаць. Хай разбираются. Ах ты холера. Так, добра, я зразумеў. Вай. Напэўна, я дарма сюды полез. Трэба неяк здалёк за імі паназіраць. Ага, гэта бандыты. Ага, яны мяне заўважылі. Прабачце. Ты гаўнюк. Ну, неяк так. Там, дзе мы праходзілі, перамаглі. Ніхто не перамог. Я пабачыў толькі памерлых. Так, во, псеўдасабачы. Собачья скура. О, у их тут, конечно, было весело. И снорки. Ну, а выиграл кто? Кто апошні прийшов і вирішив не лезть у бойку. Неяк так это и працуе ў зоне. Так, это нам спатрэбіцца. Так. Ох, не холеры сабе, гэта таксама. Галоўнае, каб ніхто яшчэ тут не прыйшоў. Ну, ўсё готовенькое. Это уже не пацягнем. Ну так, страляў не псеўдасабака. Каб яны яшчэ і стралялі, то гэта было б зусім too much. Хаця, канешне, калі параўноўваць з першымі патчамі, то тут мутанты не такія злыя. Усё ж такі усялякія хімеры, псеўдагіганты. Вось у гэтым патчы 1.9 яны паміраюць нашмат хутчэй. І дзякуй Богу. Так, водка энергетыкі, гэта нас не только хвалюе. Так, хто яшчэ тут? Это не цікава. Аліўкі. В першых патчах собаки страляли. Собаки... Ну, слухайте, там уже было столько модов, что... до рэчы, я бачыў відэа, дзе
поменяли модель сталкеров на модель собак, а модель собак на модели сталкеров. Ну і гульня кіравала сталкерами як собаками і собаками як сталкеров. У сенсе, что сталкеры бегали на двух ногах, а собаки ходили со зброей. Зрелище не для тых, хто дрэнна спіць па начах. Скажем так. Вось гэта сябр ці вораг. Достанем дробавік на усялякі. Ну, падаецца. В другой частцы, конечно, тут не заўсёды зразумела. Насамрэч, падаецца, гэта наёмнік. Але чамусьці ён мяне не атакуе, ну і добра. Пойду-ка я далей. Сабалкер, так. Можа, потым скіну. Гэта было даволі смешна, але страшна. Так, што ў нас з аптэчкамі? Ну, можна яшчэ подлечиться. Ой-ой-ой. Псі. Так, вось я не памятаю, ці я лутаў вось гэту штуку. Там, дзе вучоныя ў першых частках сядзелі. Зараз яна пустая. А, здравствуй. Бляха. Вось іх, напэўна, я больш за ўсё не люблю. Вось таму, што іх да халеры. Ідзіце сюды. Ай! І яшчэ і сноркі. Ну, вось... Прыкалісты вы. Ну, ідзі сюды. Так, яшчэ адзін. Нешта мне памяталася... Было крыху прасцей. Троян страляй. Да ну. Патроны на яго яшчэ. Оп. Лапка тушкана. Паглядзім. Можа я што тут пакінуў. О. Гэта, напэўна, я скідваў. Але і зараз мне гэта не патрэбна. Хутчэй за ўсё тут ніколі нікога няма. Калі толькі яны не зарэспаўнілись. Ну не. Все, я гэта бачу. Халера з ім. Так, добра. Тады пайшлі. Вось падаецца на X16 я не хаця, можа, таксама хадзіў. Але, як мы бачым, нават калі ты кудысьці хадзіў, тут можна атрымаць па дупе вельмі лёгка і проста. Ой-ой-ой. Нешта. Іх да халеры. О. Ну, сэкономіў патрон. Ідзіце сюды. Яны ж яшчэ і хітрыя, яны як у Скайрыме, калі ты залазіш туды, куды яны не могуць трапіць, яны збягаюць і хаваюцца ад цябе. Маленькія гаўняшкі. Ой. Яшчэ адзін быў. Ці не? Не падавалася? О, быў.
Где ты? Пробач. Ух. Ну так, я калі першы раз пабачыў, як зразаецца скура ці нейкія іныя часткі цела, то так, адразу трэці Far Cry. Можа, нават яны просто не выдумлялі, типа, як будзем зразаць. Так. Цяпер яшчэ людзі. Это, падаецца, былі бандыты, судзячы па гаворцы. Ну, дзе вы? Дзе, напэўна, на прыгорку. Тут яшчэ анамалія была, якую сабака бегла. Хацелось бы пожрем. Где ты? А? Один. Другі. Третій. Ще. Ёсць. Ну вось. Ось так трэба страляць. А не як я у пачатку. Зброя іх адзінае, што знікае. Я не ведаю, гэта баг ці фіча. Але мы і так выжывем. Добра. Праз татуіроўкі пра пампоўку скілаў. На жаль, пра пампоўкі скілаў, а можа і не на жаль, не ведаю. Пра пампоўкі тут няма. Вось гэта ўжо нехта больш злы. Гэта наёмнікі. Кусты. Так, двое. Ну, што? Яшчэ нехта ці ўсё? Парашкамі ходзяць. Дзесьці ён быў вось тут. Добра. Ну, у першых частках насамрэч зона была не так заселена. Напэўна. З другога боку, я, можа, год таму перапраходзіў, ну, там таксама прыходзілася пастраляць. Тут фішка ў тым, што яны ж генерацца. Яны генерацца. Гэта ён? Так. Яны генерацца і з-за гэтага крыху складаней. У першай частцы яны... Ай, загняда у полымя. Так, я зразумеў. Тут нам патрэбны сканер. Водка. Самое галоўнае. А у цябе што было?
Это так самая приколдесная штука. Угу. Дорогая. То, что сталкеров тут до холеры. Некоторые скардзяцца, з майго пункту гледжання, халера яго ведае. Тут з моманту, калі стварылася зона, прайшло колькі? 15 гадоў. Тыпу, ну, нармалёвы тэрмін, каб з'явілася даволі да халеры сталкераў. З'явіліся нейкі... Ён з вамі ці не? Напэўна, з вамі, але пакуль страляць не буду. Я добры. Не, ён всё-таки з вамі. А, там яшчэ і кенгуру гэтыя. Яшчэ і анамаліі нейкія. Нехто со снайперкой. Где ты? Ну, няхай цябе тушканы з'едзяць тады. Як расплоджваюцца сталкеры? Не ведаю, але з улікам таго, што жанчын тут вельмі мала, гэта цікавае пытанне. Магчыма, мы чагосьці не ведаем. Так, гэта свой ці не свой? Не, напэўна, не свой. Неяк падазрона ён на нас глядзеў. Але ж там хтосьці яшчэ ёсць. І хто? Вось гэта, канешне, не зразумела. Ой, там нешта цікавае. Але я пачакаю лепш. Як у той раз. Прыйсці пад самы канец. Я забіў дзесьці аднаго, вось калі я быў там. Дзе ён? Незразумела. Что тут гаворыць пра это самае? Беларусы ўсе дзяды. Просто... Бляха. Беларусы ўсе дзяды, просто адным дзядам 20 гадоў, а другім 60. Ты не можешь быть белорусом и не можешь быть дзядом. Не можешь не быть дзядом. Вот так. О, неблагая аптечка. Да где ты там сидишь? А, вот ты где. А, зомби. Зразумеў. Нехто там яшчэ ёсць, судзячы па гукам. А у беларускіх сталкераў пытанне з жанчынамі. Жанчыны... Не, жанчыны... Гэта жанчыны. Беларускія жанчыны... З імі ўсё ў парадку.
Не ведаю, чаму так. А вось беларусы так, дзяды. Так, во яшчэ нехта. Так, ну мы насамрэч падбіраемся пад ліміт. Паціху трэба. Насамрэч я нічога тут не даследаваў. Але я не памятаю. Можа, канешне, я павыносіў уже ўсё, што тут было. Зараз паглядзім. Ось тут, мне падаецца, тут можна было? Нет, нельга было. Добра, тады тут быў одна схованка. І... О, я яе не адкрыў. Добра. Ну, тады паспрабуем. Так, калі я добра памятаю, гэта патрэбна ісці вось туды. Вось у тую цёмную дзірку. Так. Опа! Дратуйте. Угу. Там нехто жывы. Адкуль ты па мне ж... Ага, вось ты... Да. Узгадываю, нешта такое было. У гэтай схованцы было да халеры зомби. Вось, таму, што там вось гэта вот херата. Що, толькі два? Астатнія ўжо выпаўзлі неяк? Ну, добра. Так. Что тут? Комбез. Неблага, неблага. Это не цікаво нам. Водка до энергетики. Ну, это уже не для дзядоў. Не для сапраўдных дзядоў. Так. А во яшчэ адзін. Юры бочка. Так. Гэта мне. Зламаны. Ну і ладно. Так, падаецца ўсё. Нехта там ходзіць. Гэта не вельмі добры знак. Так. Можа, сябры? Можно, конечно, не проверять, але ж, ну... Цікаво. Не реагують. Ну, напевно, своє. Добре. Ось там, конечно, лесвіца була. Неяк я намагаўся туди забрацца, мне падаецца, у одно з праходжанняў. Але... Мне падаецца, я нічога там не знайшоў. Але можна праверыць. Калі я здесь тут забяруся? Не, напэўна, не.
Напэўна, гэта дохлы нумар. Ну, насамрэч не тое, каб мне вельмі хацелася. А ў Беларусі год за 3 гэта добры год. Дрэнны год я нават не ведаю, як лічыць. Так, тут у нас вялікая анамалія, калі я не памыляюся. Ну так. Там, конечно, падаецца, ёсць артефакт, які я не дастаў. Але каб яго дастаць... Ці я яго дастаў? Не памятаю. Але туды я, напэўна, зараз не палезу, бо ў мяне да халеры всякага барахла. Вось ён. Ну... Я, конечно, ведаю, як яго забраць, але... Але не. Не. Я там і застануся. У іншы раз. Год за 3, ну так. Апошнія некалькі гадоў так і адчуваюцца. Можа, канечне, гэта проста я пасталеў. Ведаеце, усе гэтыя дарослыя справы і гэтак далей. Хочацца, каб нехта ўсё павырашаў часам. Але ж, канечне, гэта дрэннае жаданне. Бляха. Так, нешта наперадзе ёсць. Часу у нас амаль няма. Часу у нас амаль няма. Дзе, куды? Стоп. Вось тут. Так. Гэта бункер. Я памятаю пра яго, але як туды трапіць? Пячора. Напэўна. Гэта была дрэнная ідэя. Гэта я учора ў Портал гуляў і такі, ну... Скокну я, што адбудзецца? Што адбудзецца? Нават тут. Ну, добра. Хай тут. Падаецца, мы нічога цікавага не знайшлі. Але, напэўна, нам усё роўна бліжэйшае, дзе можна будзе схавацца, гэта тая пячора. Таму трэба, напэўна, туды бегчы. Бо выбраз, хутчэй за ўсё, зараз усё роўна адбудзецца. Не, артефакт, ты мяне не заманиш у гэтую сраку. Не сёння, як у тым меме з Сімпсонаў. Я учора ўзгадываў Футураму, сёння Сімпсонаў. Я не ўпэўнены, ці хто глядзеў, но... Так. Адчуваю сябе даволі старым часам.
калі жартую пра такія рэчы. Асабліва на працы. Там нават паўднёвы парк ніхто не глядзеў. Ну, амаль ніхто. Хто там шарыцца? Я цябе чую. Што, ці выбарса ўсё ж такі не будзе? А, не, вон бегае. Кінгу... Ой. Гэта ён упаў? А хто яго? Незразумела. Але трэба быць асцярожным. Поправили статистику, ну так. Так, нам лепш за ўсё вяртацца на Росток. Это туды. Можна, конечно, яшчэ пашукаць. Там ёсць таксама артефакт, хутчэй за ўсё. Але гэта дрэнная ідэя, але чаму б не? Дарэчы, я зараз падумаў, выбрас или выкид? Напэўна, выкид на беларускай. Выкид, якога так і не адбылося. Гэта чутка напружвае, што ён усё ж такі адбудзецца, але ў самы непадыходзячы момант. Ну, добра. Так, нехта там ходзіць. Падаецца свае. Карацей. Тут, конечно, ёсць цікавая актыўнасць. Можа, зараз я вам покажу. Калі успомню, як яе. Нам трэба трапіць на верталёт. Футураму амаль ніхто не глядзеў з гэтых, як іх, зумераў. Зумеры гэта зараз, ну, маладыя, самыя маладыя яшчэ зумеры. Так, вось тут у нас артефакт. І пад'еў заадно. Што у нас? Мухалоўка, падаецца, калі я... А, ці я яго забраў? Я яго не забраў. Вось доўбень. Так. Мухоловка. Так, бляха. Хто там ідзе? Адразу ліхтарыкі павыключалі. Хітрыя. Всё, трое іх было, ці кагосьці яшчэ чакаць. Аномалії гэты яшчэ тут. Чип и Дейл топ мультсерыял. Гісторыя качак, дарэчы, мне менш падабалася, але затое, што тычыцца гульняў, то на 8-бітцы гісторыя качак была цікавей за Чип и Дейла. Ось так.
Ну что, поспробовать? Я, конечно, нагруженный. Як верблюд нейкі. Куди тут треба було? Так. Так. Кудись тут... Не зауважив. Во. Так, зрозумів. Во, глядите, красиво. Поспробуем зараз. Во. Висить хабар. Як до яго допрыгнуть? Все просто. Може ви уже здогадалися. Вось болтаются гэтые пропеллеры. Один, другі. Гэты не болтаецца. Але нам ён таксама будзе патрэбны. Вось гэты яшчэ болтаецца. Што нам трэба з імі зрабіць? А? Халера. Нам па ім трэба паскокаць. Магу... Адсюль, напэўна. Не памятаю ўжо. Напэўна, адсюль. Ну так. Зламаць. Зламаць, на жаль, тут не атрымаецца. Ну, зараз я паспрабую прайсці праверку акрабатыкі. Тут яшчэ і анамаліі, дарэчы. То бок можна зрабіць вось так, але тут у цэнтры таксама нешта было. О. Так. Бляха, это прикол нейкі ці што? Дзе? Колькі? Угу. Еще аномалии. Ёп. Парасоте. Заклинило. Кайф. Все. Ну і што? Я зноў зараз полезу на гэты... Хто яшчэ тут? Ой, вітаю. Хто дал... Ого, нічога сабе. А, лапка тушкана. Я думал, уже химеры. Эх. Так. Это мы забираем.
Здається, зараз буду скидувати їжу. О, уже красний. Червоний, пробачте. Так. Калі гэта з'есть, то яно нібыта не улічваецца. Во, подъели нормально. Ужо не чырвонае, ужо жоўтае. Што тут яшчэ можна скінуць? Ось, напэўна, гэтую фігню. Скінем. Не, гэта хай застаецца. Так, ты сябр? Падаецца, сябр. Не, у сэнсе не чапай чужога. У страўнічку не ліж. У сэнсе не чапай чужога. Не пашанцавала. А сябры як шлі, так і ідуць. У сэнсе не чапай чужога. Гэта ж сталкеры гэтым і жывуць. Ліч. Не артефакты ж мы будзем шукаць, так? Артефакты хай. Нейкія лахі шукаюць. А мы знойдзем хабар, у якім ляжаць артефакты. Так, галоўнае да яго дабрацца. Насамрэч я ведаю, што там не будзе ніякіх артефактаў. Там будзе усялякая фігня. Але прыкалдэсна проста паскокаць па гэтых штуках. Не, я упарты. Я дабяруся. Так. То бок тут трэба яшчэ на... Так. Пераходзіць уздоўж. Так, цяпер засейвімся. Так. Так, проляцім. Ай! Я перезагружу. Не, ладно. Давайте честно. Только они уже не памятаю. А, вот, тут мы пачалі. Холера. Бяжи, хлопец. Бяжи. Так. Я достану той хабар. Мне падаецца, той, як ён ляжыць, яго ўжо і той, хто яго туда закінуў, не дастанець. А я не дам прапасці добрым рэчам. Так, пад'язджаем да анамаліі. Гэту мы праехалі. Цирк на дроце. Так. Так, у гэты раз бяжаць не будзем. Спачатку паглядзім. Тут вось гэта. А, бля, трэба зараз было. Ну ладно. Добра. Опа. Так. Так, куды мне трэба скокнуць?
Ой, бляха, і зараз яна з'явіцца. Нормально. Так. Ну, все. Амаль. Сейф. Сюди. Ах. Я перезагружуся. Нічого не без. Я был амаль там, где потрібно. Это заўсёды. Ага. Я засейвился. Я засейвился на аномалии. Добре. Добре. Ну так. Ягор. Магчыма, ты быў правы. Але ну што ўжо? Уже ўсё. І што мы тут атрымліваем? Оу май. Энергетик. Нафиг. А гэта што? А, для Харальда. Ну, такое. Хаця амаль нічога няма. Але мы паскокалі. Так. Колькі вас тут знаходзіцца? Я не туды поставил батон. Сюды, сюды. Зброя. А, ну так, все зброя. Так, ну все. Цяпер трэба вяртацца на базу. Трэба вяртацца. В якім стане увогуле зброя? 41%. Так, яшчэ раз. Мы ў лесе. Можно пойти сюды, пайсці. І тут можна паглядзець, тут могуць быць артефакты. Ну, нам по дорозе. Але там могуць быць мутанты і сталкеры. Это не так прыемна. Але мы паспрабуем. Бо артефакты это артефакты. Нейкіх свінаў чую. Хай ідуць сабе куды ідуць. Я іх не чапаю, яны мяне не чапаюць. Так, нам сюды ці не? А, нешта я крыху. Цікавае месца. Я не памятаю яго, але там выглядае нібы нейкі бункер. Во. Там уваход. Я не памятаю, што там было. Ну, можна паглядзець. Лишь, ну, там, напэўна, кровососы нейкія сядзяць і толькі чакаюць такога дурня, як я. Але я пагляджу.
ліхтарик. Ух, там нейкія чалавекі. О, падаецца свае. Одна вылазка и звалю нахрен из зоны. Ну так, так, конечно. Распавядай. А что тут было, я уже не памятаю. Може я насамрэч не... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так. Не, ну там нешта цікавае, напэўна. Калі там столькі радыяцыі. Я пагляджу. Оп-оп-оп. Прайшлі. Треба прикинути, скільки іще до нової гвинтівки не вистачає. Ну, напэўна, ты сябар. Ага, гэта ты ўжо абабраў. А што тут ёсць? Артефактаў няма. Ёсць анамаліі. Напэўна, што штосьці патрэбна быць. Напэўна. Ці можа гэта я па квесце нейкім адсюль выходзіў. Зараз праверым. Ну ці тут бюрэр сидзіць. О, КПК. Добра. Лепш так. Аптэчка. Няблага. Ужо не дарма сюды зайшлі. Хтосьці тут будзе зараз. Хтосьці мне па дупе надае. Так. Ага. Просто ўсё, мы выйшлі, так? Ну, добра. Ну, аптэшка, КПК. Нормально. Лепш, чым нічога. Бывае і такое. Ніхто не сядзіць. Так, зараз нам патрэбна прайсці вось тут. Да верталёта вучоных. Дзе яно тут? Угу. Вось там. Крыху падвісанне. Так. А вось і артефакт. Мы чакалі яго пабачыць, але зараз яго яшчэ дастаць. Так, ну, напэўна, не тут. Нікога няма? Ніхто не цапне за срачку. Тады пойдзем паглядзім. Вось тут ён. Ой. Так. Што гэта было? Напэўна, глаз. А, не. Арфа. Ну, добра.
Хай будзе. Квест, ну так, не памерці. Мы дайшлі да бункера вучоных, мы яго паглядзелі, мы паглядзелі, што на што ў лабараторыі X16 мы знайшлі там схованку. Мы набралі всялякага гаўна, якое можна прадаць. Ну і ўсё. Гэта, ну і так, не памерці, гэта наш галоўны квест. Мы, канешне, памерлі некалькі разоў, але гэта ўжо не лічыцца. Так. Усё, ну тут амаль можна і ўжо ісці. Тут, канешне, яшчэ паўтэргейст жыве. І ісці яго забіваць я не хачу, таму што там да халеры чым кідацца, а вось заваліць яго будзе складана. Калі ён там, канешне, яшчэ жыве. Яго ніхто не ўхандохаў. Насамрэч даволі ціха. Нават падазрона. Ну, добра. Паглядзім, што там. Што у вас тут? Хлопцы, а? Што робіце? Заліплі. Ну, добра. Так, ну, пакуль ніхто не кідаецца ў мяне. Гэта добра. Гэта мы возьмем. Вось тут ён сядзеў. І яго няма. Ну і добра. Гэта мы... ваду таксама. Ваду мы збіраем. Стоп, а гэта я што ўзяў? Гэта быў бінт ці нешта іншае? Ну так, напэўна, бінт. Нос сабакі. Такія справы. За носы таксама плоцяць. Калі нехта ведае жарт, то ён ведае, навошта як выкарыстоўваюцца носы сабак. З іх джойстыкі робяцца. Вось яны такія шершавыя. Як носы сабак. Ну ладно, ўжо можна не напружвацца, бо мы ліч Викид на горизонті. на базе. Знайдіть собі укриття. А вось нас і выкід дагнаў. Але мы ўжо ўсё. Мы ўжо прыйшлі. Ну, амаль прыйшлі. Пакуль там будзе гэты выкід, мы скінем все наши рэчы. Все, усім пока. Так. Ой, не то я нажаў. Куды я жмаў? Так. Артефакты і усялякія часткі мутантаў мы захаваем. Так, гэта нам таксама патрэбна. А з патронаў нам
Ось так. Світло шоу починається. Світло шоу. От там можна побачити, як маланки б'ють у... Ну, амаль побачить криху. Криху перешкаджае гэта штука. У ЧС херачить маланки. Ну, карацей, я чуть пойду на усяляки. Криху FPS просел, конечно, не на ростку. Так, это мы покинем. Это так само. Это хай будзе. Кілбаску. Едим. Это можно продать. Это так само хай будем. Закінчилося. Час повернутися до справ та розваг. Викид закінчився, так сказав нам дядька. Так. Добре. Гэта ўсё, калі што. Гэта ўсё, калі што. Я прыбярог у тым ліку і вось гэтую штуку. Я прыбярог на DLC. Ну, можа спатрэбіцца. Мова тут украінская, так, агучка. І, ну, яна кайфовая. Я не ведаю некаторым, типу, З технікою. за якимсь хреном расійская патрэбна. Ну, типу, не ведаю. Все мне падаецца зразумела. Ну, але так. Гэта вядомая праблема некаторых людзей. Так, дзякуй, Принеси дзядзька. що-небудь цікаве. Калі вы бачылі, дарэчы, мы на ремонт за ремонт аддалі 44 тысячы. В мяне ўсяго там было 220, атрымліваецца, 225. Вось. 44 тысячы за ремонт. Зараз мы паглядзім, што колькі хабара мы набралі. Ой, а тебе дрэнна, напэўна, так? Дружа. Ну, гэта цябе ўжо не спатрэбіцца. Ну, бывае. Што зрабіць? Так. Постійний клієнт краще підберемо. Што у нас тут ёсць? Што мы можам ёй прадаць? Вось гэта она не прыме. Вось гэта. Так. Ну і вось гэтыя ўсе гранаты мы ёй прададзім. Так. 20 тысяч. То бок, нагадаю, 44 мы аддалі за ремонт, 20 атрымалі. Атрымалі. Зараз яшчэ, канешне, Заходь. у гэтага дзядзькі. Вось так ружовыя пушкі. Я для тебе ціни скинув. Давай хутчэй. Вось гэтыя ружовыя пушкі яму можна прадаць, але ён бярэ за іх зусім няшмат. Дае зусім няшмат. То бок 6700, і там было 20600, гэта 27400, ну 27500. 27500. 44 на ремонт. Не... Вось такія справы. То бок, канешне. О, яшчэ адзін. Ну,
Дзякуй, цябе таксама гэта ўсё не спатрэбіцца. Грошы пад нагамі, літаральна. Канешне, мы тут набралі усялякіх. Ось у нас тут. Якія мы артефакты здабылі. Вось гэтую штуку. Можам, дарэчы, зараз пайсці паглядзець, колькі яна каштуе. Вось гэтыя дзве былі. Нос быў. Што тут яшчэ? Лапкі тушканоў былі. Здаецца, яшчэ... вось гэты артефакт быў. То бок, вось гэта вот усё. Тыпу, я прыхаваў сябе на ўсялякі выпадак, на потым. Колькі б я за гэта атрымаў? Колькі б я за гэта атрымаў? Постійний. Ну, ось навіть бутыльки не було. 9400. Было 27500. Плюс, 9500. 28, 37. 37 и 44. 44 тысячи на ремонт. То бок мы сходили у минус. Такая вось тут. Ой-ой-ой, 3 FPS. Нешта здарылася зусім дрэннае. Так. Все, добра. Добра. Ну, на растку тут, дарэчы, заўсёды неяк было дрэнна. Правильно. Але мне падавалася, Я што апошнім часам неяк яны гэта пафіксілі. Не Карацей. Колькі я налічыў там? 37 тысяч? 37 падаецца. Или 36. Карацей, дзесьці 7 тысяч у мінус. Схадзілі, атрымліваецца, не тое, каб вельмі ўдала. Такое бывае. Такое бывае. 20-36. Ну, калі б у мяне з цела вылазілі нейкія артефакты, нават не ведаю. Можа гэта было бы выгадна. Добра. І я не ўпэўнены, што патрэбна пачынаць нейкую новую ходку. Я лічу, што з гэтага моманта прыкладна заўтра мы можам пачаць праходзіць DLC. Таму зараз мы ўжо будзем скончваць. Заўтра я ў сваім тэлеграм-канале, ну і напэўна ў твічы зраблю нейкі анонс, калі будзем тэсціць новы дадатак і патч 2.0. Гэта будзе альбо 6 вечара, або 7. Ось, таму буду ўсіх чакаць. Мне падаецца, будзе цікава. Божух, на 5 FPS. Што здарылася? Няўжо ўсё настолькі дрэнна? Добра. Захаваюсь. Можа, патрэбна перазагрузіць гульню. Вось. То бок завтра мы ўжо пачнем гуляць нейкі сюжэт, пачнем глядзець, што там навыраблялі, пачнем глядзець на новую зону і гэтак далей. Што яшчэ? Што яшчэ? Я, дарэчы, пачытаў, што такое рэйд у твічы. І калі у вас ёсць нехта, каму можна перакінуць усіх гледачоў, вы можаце скінуць, бо я, дарэчы, стрымы не тое, каб
часто гляджу. Ну, вось так. Беларускія стрымеры расплоджваюцца рэйдамі. Вось можете скінуць каму адправіць, бо я хутчэй за ўсё, акрамя дзеда Рудзі, нікога не ведаю. Хто зараз стрыміць? Калі ў кагосьці ёсць ідэі, то welcome. Ну, вось добра. Так. То бок мне зараз для рэйду. Патрэбна зрабіць неяк вот так. Нешта не тое. Ці я не так зрабіў. А я увёў слэшку. Яшчэ раз. Так. О, все. Усім дзякуй. Анонс у Тэлеграме. Дзякуй яшчэ раз.